Сучасны аграгарадок Даўгінава Вілейскага раёна даўней быў свого родам транспартнай развязкай. У ім зыходзіліся 5 дарог, па якіх можна было трапіць у бліжэйшае паселішча. Буцлаў, Крывічы, Куранец, Ілля і Плешчаніцы. Прайшло 5 стагоддзяў, калі Даўгінава было ўпершыню ўзгадана ў летапісах. Але да гэтага часу моманту тут захаваліся цікавыя з гістарычнага пункту гледжання пабудовы. І вось сёння я хочу пазнаёміць цябе з Траецкай царквой. Адшукаць храм можна на вуліцы 17 верасня. Это быў цэнтр Даўгінава, і тут кожны чацвер праводзілі кірмашы. Царква была пабудавана ў 1870 годзе. Пасля год ковенскі біскуп Преосвященскі Іосиф асвяціў храм у імя Святой Троіцы. Такіх церкваў па Беларусі ў адзін час і па аднаму праекту было пабудавана некалькі. Для ўзвядзення царквы выкарыстоўвалася белая цэгла. Псеўдарускі стыль ярка выяўлены не толькі ў формах, але і ў дэкоры царквы. Храм увенчаны купалам, усталяваным на 8-гранным барабане. На гранях прарэзаны невялікія акенцы. У той час, калі сонца заходзіць, можна паглядзець, як гарыць у яго гранях залацістым променем велічны крыж. Кожны ўваход у храм, іх усяго 3, упрыгожаны калонамі, на якіх увенчаны невялікі порцік. Гэта надае святыні аб'ёмнасць. Царква Святой Троіцы абнесена каменнай агароджай. Перад уваходам у агароджу ўстаўлены вароты. Яны пабудаваны з той жа белай цэглы, што і царква. Немалаважны факт. За ўсю гісторыю існавання храма службы ім не спыняліся. Гэтаму сведчаць запісы ў летапісе Даўгінаўскай царквы, якія вяліся з 1880 года. Свята-Троіцкая царква не раз рамантавалася. Элементы дэкору на фасадзе афарбоўвалі ў розныя колеры – сіні, ружовы, фіолетовый. А я хочу тебя познакомить с костелом Святого Станислава. Костел Святого Станислава – помнік архітектури середини 19 стагоддя. Знаходиться у центрі городка Даўгінава, побудований у стилі позднього класицизму, включений у спіс державної гістаричної спадщини. Мураваний костел Святого Станислава був побудований у 1853 году на сродки парафіяльного і старанням ксяндза Юзефа Львовича. До гэтага часу былі ўзведзены 2 драўляныя касцёлы, якія былі знішчены пажарамі. Адзін з іх у час вайны Рэчы Паспалітай з расійскай дзяржавай. Аб'ёмна-прасторавая кампазіцыя будынка двухступенчатая, за кошт завышальных наваў. На галоўным воздвижвае базыліка, якая мае на галоўным фасадзе порцік з 4 калонамі, утрыравана тасканскага ордера і трохвугольным франтонам, які заканчваецца крыжам. Потом звонница, потом стена с камня и трехарковая брама. Каля галоўнага ўваходу устаноўлена скульптура П'еты, копія работы вядомага скульптора. Каля галоўнага ўвахода устаноўлена скульптура П'еты, копія работы вядомага скульптора Мікеланджела. Справа ад касцёла асобна стаіць драўляная двух'ярусная званіца. Касцёльная тэрыторыя абнесена агароджай з камнем. Уваход у касцёл пазначаны трохаркавай брамай. Інтэр'ер у касцёле падзелены 4 апорамі на 3 навы. Касцёл упрыгожваюць 5 алтароў. Галоўны алтар, які мае прасторавую кампазіцыю ў стылі класіцызму, агінаецца паўкруглай апсіды такім чынам, што паміж імі застаецца праход. Сцены малітоўнай залы дэкараваны пілястрамі. Апсіда асветлена вялікімі паўкруглымі і прамавугольнымі вокнамі. Галоўны і бакавыя алтары маюць крапаваныя франтоны. Амбон насычаны скульптурай, пазалочанай, драўлянай накладной разьбой. Боковий алтар святого
Станіслава біскупа, у ім'я якого назване наше. Боковий алтарь святого Станіслава Біскупа, у ім'я якого назван наш костьол. Над нартексом знаходиться хор із арганом. И там год. Если первый раз год не говоришь, то годы. С 10 по 13 годы. Цікаво ведаць, што 1610 по 1613 гады у касцёле знаходзіўся славуты абраз на свяцейшай Марыі Панны. У 1610 годзе ксёндз Ісаак Салакай перавёў з Вільні ў Даўгінаўскі касцёл абраз на свяцейшай Марыі Панны, які быў падараваны ў 1598 годзе папай Кліментам VIII, мінскаму ваяводзе Яну Пацу, і да смерці ваяводы знаходзіўся ў яго віленскім палацы. У 1613 годзе ксёндз Ісаак Салакай перадаў абраз бернадыйцам у Буцлаў, які стаў вядомы як абраз Маці Божай Буцлаўскай. Запрашаем наведаць нашы найважнейшыя святыні аграгарадка Даўгінава.